І так, хіба што павінна пайсці ўжо трансляцыя, зараз мы яе знойдзем. Маю на увазе новую трансляцыю, канечне ж. І бачу, што ён ёсць. Добра. І так. Гук ёсць, а гэта азначае што? Паехалі? Чаго стаяць на месцы? Так, які ў нас задача? Як вы бачыце злева ў версіі, з пятніцы ў нас амаль што нічога не змянілася, апроч адной маленькай дробязі. Гэта маленькая дробязь, яна тычыцца таго, што вы не бачыце, а я вам усё роўна зараз пакажу. Няхай толькі гульня загрузіцца. Дык вось. У нас ёсць мапа, куды мы ідзем. І на гэтай мапе мы зараз з вами знаходзімся дзе? Правільна, у Чэхіі, калі вы не разумееце. І што мы тут бачым? Чэхія ўжо 100% адкрытая ў нас. Добра? Лічу, што гэта вельмі выдатна. Да Великабрытаніі, Люксембургу у нас дадалася Чэхія, а наступнае гэта будзе, напэўна, краіны Балтыі. А можа і Скандынавія, хто яго ведае. Карацей, паглядзім, а сёння ў нас будзе наступным чынам арганізаваны стрым. Так, мы зараз тут за стырно пойдзем. Калі яно тут будзе загружацца, я вам зараз усё распавяду. У нас наши 3 задачи, бягучае дасягненне, бачыце іх Wave Transit, яно адно з 5, і слухайце, яно вельмі цяжка выконваецца, таму што за ўвесь гэты час яно прадвінулася толькі на 1 крок уперад. Прабачце секунду, калі ласачка, мне трэба адказаць на званок. Добре, прабачце, калі ласачка, гэта ўсяго заняло там пару секундаў, хвілінку, мабыць, але карацей, што мы будзем рабіць? Калі ў нас Wave Transit выконваецца вельмі марудна, таму што калі што няма задачаў, вось зараз я тут пакатаўся, павыбіраў трошкі, што нам трэба для гэтай задачы рабіць. Нам трэба з Калінінграду прывезці ў іншыя гарады Расіі, то бок гэта вось у гэты рэгіён, так, 5 грузаў. Нарва, я не памятаю, Нарва гэта ці расійскі горад, ці не важна. Калі што. Дык вось, нам трэба 5 разоў. Мы зрабілі гэта толькі раз. Чаму? Таму што няма ўвогуле заказу. Вось Калінінград выбіраеш, трошкі чэкаеш, там туды-сюды, але паўсюль можна везці, у Расію нельга. Няма заказу. Вось, і таму няма сэнсу нам чакаць якога-небудзь заказу, праматваць і так далей. Мы выконваем паралельна яшчэ вось Concrete Jungle, Cattle Drive і гэтак далей. У асноўным Concrete Jungle, чаму? Таму што заўсёды ёсць заказы з гэтых скандынаўскіх, так і балтыйскіх, лепей казаць, балтыйскіх бетонных заводаў. Яны ёсць у Эстоніі, 3, калі не памыляюся, 2, і у Фінляндыі. Мне больш падабаецца весці з Фінляндыі, там ёсць, як ён, Турку, калі не памыляюся, так? Вось, мы гэтым займаліся. І у нас засталося толькі 2 разы гэта зрабіць. Вось, я вельмі спадзяюся на тое, што нам удасца сёння гэта і зрабіць, таму што звычайна яны такія кароткія былі. Вось, таму мы пачнем. Будзем шукаць зараз дастаўку бетону, бетонных вырабаў, з бетоннага заводу, куды-небудзь, не ведаю, куды будзе магчыма, карацей кажучы. Зараз я толькі пагляжу і упэўнюся ў тым, што ў нас сапраўды ў Турку, бо не ў Коўвала, Тэмпера і Коўвала. Гэта я памыліўся, Коўвала, вось яна. У Коўвала была вельмі добрая. Вельмі добры завод, ён недалёка распаложаны ад нашай базы. Таму сюды.
Так, адресат мы лепей сюды вось так зробім. Ага. Вось і таким чынам знойдзем нашы бетонны. О, а вось і сходы, глядзіце. Белосток. О, Белосток далёка, слухайце, далёка. Давайте паглядзім, можа ёсць нешта бліжэйшае. Пошта, цистерна, офісны папір, порожнія бочки, мармуровыя блоки. Цехание, йогурт, одяг, пластмассовая тырса. А что такое тырса? Карці толькі одно. Ну, нехай будзе. Поехали ў Белосток. Зараз у Ковала телепортанемся, бо у нас там ёсць гаражы, калі што у нас ёсць ужо. Па ўсёй Фінляндыі гаражы. Наступны у нас будзе скандынаўскія, мабыць, гарады. Ну, то бок, патроху будзем забудоўваць усю мапу нашымі гаражамі, каб зрабіць гэтая задача не памятаю, як она называецца, але павінна быць у кожным горадзе, дзе мы на мапе, дзе мы знаходзімся. Так, 1,1 мільён, па дарозе мы будзем адпачываць дакладна, бо дарога даволі длинная, а у нас... ну мы трохи адпачнем на пароме, бо там невялічкі паром, я памятаю, ёсць. Белосток. А ці няма сэнсу нас трошки далей праехаць на пароме? Там я не памятаю, як малявалася нам, калі мы берем гэтае заданне, куды яно нас накіроўвае. Так, з Фінляндыі униз, а там ёсць доні, дзе ён нас выкідвае, тож можна, напрыклад, у Рызе. Так, у Клайпедзе, гэта яшчэ бліжэй. Гданьск доклада нет, а вось Клайпеда, яна ж блізка да Беластоку. Ой, ёб твою налево, ну я так і ведаў. Там тупо ў мяне скіруе ўсё на гэтым. А я за тое, што размяркоўваў нешта ў сваёй галаве наконт порту, куды можна было прыплыць з Фінляндыі, з Хельсінкі, то і забыўся на гэтую асаблівасць штучнага інтэлекту. Вось, бачыце у Эстонію. Ці можна вось адсюль вось сюды? Паглядзіць, тут зусім нішто. Жоп і все. Ну. Чакай, а ён... Тут трэба глядзець на гэтае. Рыскі гэтыя, якія ідуць. Ага. А ў Клайпеду ўвогуле нішто не плыве. Гэта як? Ой, крацей. Окей, рушайме. Дзе? Як заўсёды там? Не, трошки. Не там, а вось тут. Бліжэй. Ой. Нешта я заблытаўся ў гэтых трох кнопках. Як я ўжо казаў, на стрымы па танках трошки раней. У нас мяне на выходных быў час зрабіць нешта. Я, апроч таго, што па Чэхіі яшчэ паездзіў, я адкрыў яе на 100%. Я яшчэ зрабіў відэа па Ghost of Tsushima. Так, прывіду Цушыма. Гэтая гульня мяне вельмі захапіла, яна вельмі збалансаваная, вельмі цікавая гісторыя для мяне. Крацей маё. Буду гуляць і выкладаць на гэты канал. Лічу, што агучку рабіць я не буду, а буду субтитрамі займацца, гэта лепш, таму што ў мяне, калі што, няма досведу агучкі чаго-небудзь. Добры, калі быў такі навык, каб я мог перакладаць лайф, як кажуць, то бок нехто там штосьці кажа, я вам адразу перакладаю на беларускую, але не. Так не атрымаецца, бо, зноўку паўтару, няма досведу. Я не перакладчык зусім, і гэты навык у мяне пакуль зусім не развіты, таму мне лепей было б
з субтитрамі займацца. Яно на монтажы, яно выжырае просто час. Вось я страціў гадзіну і субтитрамі напоўніў толькі 17 хвілінаў ролику, які вось ёсць у мяне, а ролик цалкам ідзе на 2 гадзіны. Спадзяюся, што сёння будзе больш багата часу, ніж на выходных, але як пойдзе, карацей, будзем глядзець. Вельмі хачу яго выпусціць гэты ролик сёння, як мага хутчэй. Магчыма, гэта захопіць аўдыторыю якую-небудзь і дадасць трохі падабайка, падпісак на канал. Вось, ці задаволіць тых, хто ўжо падпісаўся. Я вельмі на гэта спадзяюся, на гэты фідбэк. Карацей кажучы, паглядзім. Будзем рабіць, будзем старацца. Як пойдзе, то побачым. Так, ну а зараз мы везем, калі што, ідзем з раку. Гэтыя камеры, ну іх нахер. Добра, што 480 евро ўсяго. Суха, таму будзем ляцець. Мы везем сходы, бетонныя сходы у Беласток, каб выканаць наступны крок у задачы Concrete Jungle. Магчыма, адтуль мы ўжо атрымаем заказ з Калінінграду, бо, як я трошкі раней казаў, усё ж такі вельмі рэдка нейкая з'ява, што з Калінінграду ёсць заказы на іншыя гарады Расіі. Чтоб цябе, каб цябе паскуда драла, што гэта я раблю? Запиздзеўся і паварот прапусціў, слухайце. Дурань, ну. Так. А тут, я так разумею, будзе толькі... Ага, нават вось бетонам агароджана. Вай. Карацей, больш увагі на дарогу. Давайте так. О! Круці! Глядзіце, як марудын гэта робіць. Нібы спецыяльна, он такі, не хочу, не поеду я туды, што рабіць у тым Беластоку? Так, а што у нас па гадзінах? У нас па гадзіне я вельмі много страціў часу на танкі, таму трошки пазней пачаў Евротрак сімулятор, вельмі хацелася все ж таки атрымаць сёння нейкае дасягненне. Спадзяюся, што так яно будзе. У мяне яшчэ ёсць, ну, амаль 2 гадзіны, але, я кажучы, менш за 2. Ну, так бы я б умовіў 1,5 ўсё ж таки. 1,5 гадзіны было вельмі аптымальна, бо застанецца шанс на абед, якасны, далей ўжо займуся сваімі справамі, магчыма, трошки там папрацаваць удасца, але асноўна ўсё ж таки будзе сёння выдача на ролик, на монтаж, пераклад, субтитры і гэтак далей. Слухайце, як прыемна. Замяніў шасі і вельмі прыемна стала разганяцца. Вось ужо 106 км на гадзіну. Мне падаецца, ўсё ж таки тая шасі 6/8, яно ці 8/6, не памятаю уже, як яна называлася, але такая была. Мало того, што маневровасць у яе зніжаная занадта, дык і хуткасць набірала так маруда, нібы смоўжык. А тут сколькі у нас? 1000 километров нормалёва. Зараз проляцім. 1000... 2 секунды будем в хаце. Эй, ну что ты робишь такое, а? На что ты так? Коли тебе подтиснуть, ага, камера тебе берет. Ездюк.
Кому там не ім'ється вже? По сустречці їхав, так? Не заважу його. Бачите, по сустречці. Сколько у нас, до речі, тут буде по Фінляндії до Хельсинки? Не, ну тут повинно бути минуток 20, я мислю. Бо далі вже буде трошки легче, там буде... Не легче, куди я кажу, там уже буде дорога по этому Балтійських країнах, тобто Естонія, Латвія, Литва, потім Польща, все это, ну такое, там дороги кепські. Не худкостне, ось такой там нема. Так можна було натиснути на педаль пологу і їхати собі хутенько. А будзе марудна, таму гадзіна, гэта дакладна выйдзе вось на гэту рэальнага часу маю на ўвазе гадзіну, каб выканаць эту адну задачу. Як ти кажаш, чаго яны её? Просто рабі сваё і все. Все будзе добра. Давай, уперліся плячыма, як беларусы заўсёды робяць. На плечы пасадзіў, да пагнаў. А что тут? Скаржиться нема на что. Trzymaj się lewej strony. Посмехайся только. Тым больш. Музыка добра гучыць. Кепскіх навінаў у нас няма. Учора ўвогуле мяне вельмі ўразіла навіна аб тым, што Украіне дазволяць абстрэльваць военные аб'екты на тэрыторыі Расіі. Гэта вельмі такая моцны штуршок у гэтых падзеях. Вельмі спадзяюся на тое, што ўсё ж такі спыніцца гэты напад, які мае вынікам толькі знішчэнне Ваўчанску. Усё, што давялося там зрабіць расіянам. Паскуды гэтыя ніяк не могуць супакоіцца ўжо. Аб'ем праваліцца, бля, у плоці падушыцца ўсім. Давайте лепш аб пазітыўным. Бо ўсё ж такі гэтая падзея, якая адбылася ўчора, што 13 краінаў дазволілі гэтае рабіць, ўсё ж такі яна будзе пазітыўны вынік, і мы набліжымся да перамогі. Наблизимся, не наближимся, наближаемся, але наблизимся. Вучыты беларускую. Да рэчы, яшчэ працягваю чытаць зянне, якое купіў, якое прыйшло да мяне на апошнім тыдні. Вельмі прыемна. Ужо па сюжэту прадвінуўся. Ну, няхай будзе прадвінуўся гэтай кніжкі. Вельмі прыемна чытаць. Усё ж такі Стівен Кінг, гэта Стівен Кінг. У яго свая стылістыка. Гэта было вельмі добра сабе уцяміць зноўку, бо дагэтуль я чытаў беларускіх, канешне, аўтараў. У мяне ёсць вялікая калекцыя Краткевіча, 22 тамы. Ось, а яшчэ таксама часопіс «Дзеяслоў». Таксама мадэрновая, сённяшняя, сучасная аўтары беларускія публікуюцца, вось, але калі вось зараз чытаю зянне, ўсё ж такі сябе уцямлівае, што розніца ёсць. Ведаеце, такой ён ужо на ўзроўні Стівен Кінг, ён ужо на ўзроўні класікаў класічнай літаратуры, бо такія адчуванні самыя я меў, калі ў 90-е яшчэ чытаў, будучы дзіцяцем. Вось, і захопліваўся той цёмнай вежай. Вось, іншымі кнігамі. Я ўжо не памятаю, дарэчы, мне толькі ў галаве засталася цёмная вежа, бо бібліятэку тую я страціў. Я страціў яшчэ ў нулявыя сваю бібліятэку дзіцячую, якая была ў мяне ў дзяцінстве да сканчэння школы, на ўвазе. І што там за кнігі былі, я ўжо забыўся. Я памятаю, што, напрыклад, я чытаў не толькі цёмную вежу, але і... Ну, што такое? Лера вас бяры, ну што вы так зрабілі?
Вось. Чаму памятаю «Цёмную вежу», тому што вельмі спадабалася ў свой час. Гэта была крутая кніжка. А з сучаснай такой літаратуры кого яшчэ чытаў? Амерыканцаў, дарэчы, фантастыку я чытаў. Мне вельмі спадабалася Айзек Азімоў. Айзек Азімоў супер фантаст. Trzymaj się prawej strony. Неверагодна, я не ведаю нават, што яго я не прачытаў. Вось бы з'явілася нешта і на беларускай мове, я б перачытаў. Бо ў яго гэта цыкл раманаў «Акадэмія», так, ці як там «Аснаванне» на расійскай. Аснаванне, а як на беларускай перакласці «Аснаванне»? Заснаванне, ці што тут, эти халеры берега этой расійскую. Хотя, кажучи, на ангельской называется Академия, Academy. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Вось. И Foundation. Skręć w prawo. Вось. Гэта я перачытаў. Бо першыя 3 раманы яны ўвогуле парвалі мяне. Але калі я зацікавіўся таксама серыяй «Я робот», вось, і калі ты пачынаеш чытаць з першых кнігаў, то бок з асноў, не проста пачынаеш чытаць вось пра «Я робот», а нават такія за апавяданняў, як там было «Зорнае неба», хіба што так яно называлось. Trzymaj się prawej Вось, strony, якая a потым następnie ператварылася ў серыю раманаў. Неверагодна. Наколькі ўсё гэта захапляе, наколькі ўсё гэта jedź prosto. цікавіць гэтыя абыходы, спроба абыходу штучнага інтэлекту, правілы, якія людзі навязваюць, гэтыя 3 асноўныя правілы, якія хіба што ўсе ведаюць, асабліва пасля выходу Skręć w lewo. рэлізу фільма «Я робот» з Уиллом Смітом. Вось, і калі ты чытаеш, я не памятаю, там каля 7-10 кнігаў усяго існуе па гэтым. Вельмі прыемна чытаць. А таксама вельмі прыемна было аддыхаць, адпачываць пад кнігі аб Лакі Стар. Лакі Стар, калі не паміняюся, яна так называлася. То бок пра прыгоды касмічныя рэйнджера. Ну, крутыя, карацей кажучы. Яны такія сапраўды дзіцячыя, але ўсё ж такі крутыя тым, што вельмі цікава распавядаюць, вельмі цікавыя дэталі ўсплываюць заўсёды, такі трошкі дэтэктыва, трошкі падумаць, трошкі павесяліцца. Ну, Азімоў гэта суперфантаст. Калі я не памыляюся, то ягоныя продкі, яны ж не амерыканцы, ён жа ж неяк звязаны з Беларуссю быў. Можа, хто ведае, калі вы глядзіце гэты ў запісе, то пракаментуйце, калі ласачка, калі памятаеце, Азімоў мае нейкія такія стасункі з Беларусі, ці ён паходзіць увогуле з Беларусі, быў народжаны тут. У Таллін і Травемюнде, не, дзякуй, мы туды не поедзем. Паехалі ў Таллін. Трошкі адпачнулі, так, у нас палова стаміны ёсць, таму акурат адпачнем недзе ў Латвіі. А можа, да Літвы дацягне. Вось, карацей. Азімоў гэта супер-топ. Калі хто не чытаў ніколі, раю усім пачытаць хаця б што-небудзь. Канешне ж, калі будзеце пачынаць, то пачніце з Foundation. Таму што гэты раман, ён такая, ведаеце, крытычная сума, у якім зведзена ўся творчасць Азімова. Таму што калі што, усе ягоныя раманы, акрамя Лакі Стара, яны звязаны менавіта з Foundation. І «Я робот» звязаны, і гэтак далей. А ўжо потым пераходзьце на «Я робот», і вы там знойдзеце сабе дэталі, якія не хапала, магчыма, каб зразумець нешта вось у Foundation. Куль появіўся той самы вучоны. Боже, як яго вылезла з головы, неважна. Даўно чытаў, калі што я чытаў яго больш за 10 гадоў таму, можа і 15 год ўжо мінула. Вось, я маю на ўвазе Азімова, але раю пачаць Foundation. Калі вас хоць як-небудзь цікавіць фантастыка, гэта must have. Просто калі, не дай бог, вы ведаеце што-небудзь пра «Зорныя войны»,
А про Foundation и Азимова вы ничего не ведаете, то каб вас пробраў понос, шчыра кажу. Калі вы не зведаеце Foundation, ведаючы пра іншыя творы касмічнай фантастыкі, то я вас прокляну. Купляйте, читайте, гэта вельмі карысна. Następnie skręć w lewo. Такія романы нельга прапускаць. Гэта ўсё ж таки Skręć w lewo. велізарная праца і вельмі грунтоўны твары. Я б так мовіў. Вось. Ну і, конечно, калі вы любіце просто псіхалагізм, любіце яшчэ містыку, Стівен Кінг вам у плечы. Гэта тое, што вы таксама абавязаны прачытаць. Вось, таму што і фільмаў знята на паводле ягоных твораў вельмі многа. Яны ўсе паспяховыя, не толькі з-за таго, што здымалі гэтыя фільмы рэжысёры з імён, вялікімі імёнамі. І акцёры таксама ў іх гулялі, але самі па сабе творы гэтыя, яны напоўнены настолькі дакладнымі дэталямі пра жыццё чалавека звычайнага, пра жыццё чалавека ў стрэсе і гэтак далей, крацей. Гэта невычэрпная крыніца ведаў. Не проста цікавай гісторыі, але і ведаў пра чалавеказнаўства, пра чалавека Jedź prosto. асобнага, пра стасункі, пра ягоныя сталенні, то бок то таксама адносіны да некіх падзеяў, якія дзеюцца заўсёды вакол нас, ці то смерці, то старасць, ці то юнацтва, ці то падлеткавасць, ну і гэтак далей. Стівен Кінг, ён сапраўды вялікі аўтар. На мой суб'ектыўны погляд. Поехали тут прямо. Jedź prosto. Ось хочу прямо проехать, каб не было там гэтай шэрай Skręć w prawo. поскудзі, якая маецца на бягучы момант. Przeliczam trasę. Нічога ты не прылічаш. Тут у нас апынулася, што гэта ўвогуле закрытая тэрыторыя. Ale tam mieliśmy... Nieważne. Да, Znajdę закрый nową trasę. дзяпу. Зараз тут Zawróć, развернемся. jeśli to możliwe. Мажліва. Няма нічога немажлівага для беларусаў. Мажліва ўсё. Велик. Хто ровар забыў? А тут сходы вядзем, калі што. Не патрэбна? Мне там абяцалі заплаціць, калі не памыляюся, каля 20 тысяч евро. За 30-ку аддам. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Тут у гэтай кадравай агенцыі у мяне разведаная тэрыторыя ці толькі сама непасрэдна кадравая агенцыя? Не. Яна шэрая. Бачыце, ось праязджаем яе. Паўз яе. Яна шэрая засталася. Ну, халера з ёй. Калі буду адкрываць тэрыторыю, то тады толькі заеду. Зараз, конечно, з прычэпам гэтым. Гэта не тое, каб мне зручна, але небяспечна рабіць. Яшчэ пашкоджу, там знізіцца плату. Лепей ляцець. 760 километров засталося, калі што. У нас яшчэ паўстаміна. Мы, канешне, на раз не заляцім. Чым толькі калі былі адпачуўшыя, то заляцелі без перапынку. А тут прыйдзецца, канешне, спаць недзе там у Літве. Jedź prosto. Бо стомімся. Стомімся на 100% верагоднасці. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
Na rondzie zjedź pierwszym Не zjazdem. погодзіцеся, вось гэтая гульня, Zjedź табе вось так вось едзеш медытатыўна. Яна выглядае прыгожа і гуляецца годна. Хацей медытатыўная гульня нармалёвая пад размову, пад стрым. Галоўнае толькі каб было з кім паразмаўляць. Не толькі самім з сабою. Спадзяюся, тым, хто калі-небудзь будзе глядзець гэта ў запісы, таму будзе цікава. Jedź prosto. Полетели 90. I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? Say the words to remember. Now we're here to take control over your body, Trzymaj się over lewej your strony. soul. Gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your heart. Feel it Trzymaj się prawej strony. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go and move to the rhythm. Trzymaj się lewej strony. Now we will go back home today, eh? Until the very last hour. We still got few more days to slay, eh? It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go and move to the rhythm. Jedź prosto. I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? Jedź prosto. Say the words you remember. Так, трошки збавим тон. Напередзе такі паварот, які мне не падабаецца. Дакладна на 120 я ўго не впішуся. Ось. Так, дакладна. А тут можна зноў прыціснуць. А, не, там кольцо. Напередзе кольцо, таму за гэтай Вольвай паедзем. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Пярно, мы доехали до Пярного, а это означает, что мы где? Правильно. Мы амаль что у Латвии. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo.
Skręć w lewo. Что за движняк-воршняк? Ну-ка. Дайте проехать. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me on and on. You got the feeling. Music keeps me Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Music keeps me dancing. Jedź prosto. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Jedź prosto. Ой, вночі їздить такое собі. Колькі вже ночних гэтых дорогу переехано. Повороты. И мы уже у Латвии, коли что. Jedź prosto. Лабакар Латвес. Ty kto? Kto by tu jeszcze mógł być, słuchajcie? Эй, человек. Поехали. Глядите, як він мене провокує. Щоб я його обганять поїхав. На швидкості 120. У нас так стамина уже поменшилася значно, слухайте. Я думал, что мы будем у Литве недзе спать, а тут придется хіба что у Латвии еще спать. До Литвы уже не дотягнем. Прийти и поглядим. Тут дорога ровная, это добре. Можно пролететь трошки. Ну-ка, что там у нас ось так? Не особливо тут щось башня. Можно не включать дальний свет. Дальний есть светло. А не дальний свет. О, привітання, ніхто долучився. Привітання, шановні. Ліні тяжко, напиши нечто у чатик. Как видать, кто ты, что ты, Катя, как тебе звать?
Але што, то мы зараз у Беласток едзем, у нас сходы бетонныя. Гэта мы у рамках Concrete Jungle выконваем задачу. Вось. І судзячы по тому, як хутенька згасла наша стаміна, то мы павінны будзем хутка ўжо класціся спаць і адпачываць. І, ну 2500, ну за што? Нібыта я тут лячу з вялікай хуткасцю, ці проста еду. Уначы, нікому не перашкаджаю. Сунуся сябе ў Польшу. Trzymaj się lewej strony. Эх, на жаль, паведамлення ніякага няма. У чатіку, а гэта азначае, што будзем дальше у адзіноце сумаваць, самі з сабою размаўляць. Калі што, каб для паразумення, то АБС-ка мае нейкую дэфолтную затрымку дзеля стрыма, то бок, калі ты напішаш нешта, то паведамленне я заўважу толькі праз секундаў 15-20, яно адразу мне не высветлівае яго. На жаль, але так працуе. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Это мы каля Рыгі ўжо, так, это Рыжская дамба. Так, вось яна бетонная злева. Гэта азначае, што мы, магчыма, і да Літвы дацягнем. Няблага. Вельмі няблага атрымліваецца. Her looks, I assume they come with a price. She's smiling, but that may just be a disguise. I wanna say hi, but I'm scared she'll kill me. Could we, will we, would she? Так, прыгадаю для тых, хто можа быць глядзіць упершыню і гэтак далей. На стрымах мы выконваем задачы, якія ёсць у Steam. Задачы, то бок гэта дасягненні, якія ў нас маюцца там за іконкамі, гэтак далей. Ну, трэба выконваць нейкія спецыфічныя шагі, крокі, каб атрымаць гэтае дасягненне. На сённяшні дзень ужо у нас выканана з 87-29. В рамах DLC, якого мінімаецца на рахунку, гэта Балтик і Скандынавія. У гэтых рамах мы выконваем наступныя задачы, іх каля 5 усяго. Пры, вось бачыце злева ў версія актыўная, то бок над якім мы акурат зараз і працуем. Яны найхутчэй за ўсё выконваюцца, то бок усяго трэба там, напрыклад, ось... Што гэта за жоўтасць такая там з'явілася? Гэта ж хамаванне рухавіком. Добра, адвярну увагу, прыбачце. Вось злева ў версіі там вызначаныя гэтыя 3, якія мы выконваем на бягучы момант. Яны прасцей за ўсё, бо ў іх найменшая колькасць крокаў. То бок у аднаго 4, у другога 10, трэцяга 5. Але не заўсёды гэта працуе такім чынам, што калі менш крокаў, то ён выконваецца і хутчэй.
Бо, наприклад, Exclave Transit має проблему такую, што яно патрабуе з Калінінграда дастаўкі ў іншыя гарады Расіі, каго-небудзь, неважна. Вось, просто гэта трэба зрабіць у выдатнай форме, то бок не пашкодзіць, не атрымаць ніякіх мандатаў і так далей. І за два стрымы, калі не памыляюся, вось пятнічны і сённяшні у нас толькі одна задача была готова. Слухайте, мы пераязджаем у Літву. Нам стаміны хапіла, это вельмі добра. Зараз давайте паглядзім, што у нас на мапе ёсць, дзе мы прыкладна будзем адпачываць. Так, паневіжаць тут маецца. Адразу тут ёсць зона адпачынку. А ніжэй што? І тут ёсць. О, і тут, і тут, і тут, і тут. Карацей, можна ехаць, пакуль не пачырванеем. Пакуль не пачырванеем, і там будзе дастаткова лёгка знайсці адпачынак. Далей, што тычна дасягненняў. Гэтыя дасягненні ў нас яшчэ маюцца два. Маю на ўвазе Скандынавія і Балтыка. То бок тыя, которые не адзначаныя зараз у левым верхнім куту. Бо першая гэта фармер, лайка фама. Пра фермы, то бок мне трэба адвесці груз на фермы, якія знаходзяцца ў Скандынавіі, там іх каля 26, плюс-мінус, не памятаю. Вось. І тое самае, але не для фермераў, а для заводаў. Так, гэты спіс таксама ёсць асобны, іх там каля 20, 15-20, няхай так будзе. Вось, гэта вялікія задачы, але можна будзе выканаць на працягу там пара тыдняў. Вось, крочачы па аднаму кроку. Не па аднаму, мабыць, там і па 3-4 за стрым, то бок я спадзяюся, што суседнія гарады будуць мець заказы, каб мы маглі вазіць туды зад уперад гэты груз вельмі хуценька. Ось як, напрыклад, адбылося у пятніцу, мы зрабілі ажно 6 даставак, 6 ці 5 даставак у межах канкрыт Exclave, канкрыт Jungle, пабачце. Вось, спадзяюся, што гэтак жа будзе і на фармере, і на індастрыяле. То бок мы многа часу не згубім на гэтым і атрымаем гэтае дасягненне. А ўжо потым у нас застанецца толькі такія дасягненні агульныя, тыпу Pathfinder, адкрыць мапу на 100% і адкрыць у кожным горадзе гаражы, ну і так далей. Там іх зусім не шмат. Вось, і калі мы зробім, дакладна мы зробім Pathfinder, калі мы адкрыем мапу на 100%, вось тады ўжо я набуду наступныя DLC. DLC наступныя гэта могуць быць Vive la France, так, і Італія, пакатацца па Італіі, па гэтых гарах, па Сіцыліі і гэтак далей. Але так асабіста, што мяне прыцягвае увагу маю, гэта Black Sea, канешне ж, і West Balkans. Так, то бок гэта Чорнае мора і Балканы. Там Турэччына, Балканы, Грэцыя, я так разумею. Вось гэты рэгіён чамусьці мяне прываблівае. Да заебалі вы, 2700, совесть ёсць. Trzymaj się lewej strony. Бессовесныя тварыны. Вось, такім чынам, на бліжэйшы час, гэта як мінімум плюс-мінус месяц. Вот, я так падлік вёў на мінулым тыдні, што гэта будзе канец чэрвеня, калі мы скончым неабходныя нам задачы рабіць па бягучым DLC, Скандынавія і Балтыка. Вось, і мы ўжо напрыканцы гэтага месяцу будзем купляць новыя DLC, каб рухацца далей. Jedź prosto. Вось, і замест яшчэ адныя 3700. Сука, курва ваша мать. Чакай, мы уже приехали. Я почервонел, я только зараз заўважыў. Так, сюды хадзі. Nie nowej trasy. І зараз сюди давай. Skręć w lewo. Паліва у нас хапае, нам заправляцца не трэба. Nieważne, znajdę nową trasę. We will always
Doliczam trasę. For the people, for the land. Let's go back to when we were young. Так, добре. Animals we stand. Зараз одну хвилиночку. Я хочу Go back to when зменшить гучность. kids across the Ось так ось. Бо раве що дурное. Пробачте. Savannah. Ось так ось. Ми на місці. Тут немає нікого, тому просто улево і назад поїхали. Ну як назад, уперед. Где тут наши дворники, вытирачки? Ну, нехай так і маслають. Ось, таким чином. Але што, калі вам замала гуку на музыцы, то калі ласочка напишите ў чатик, ці вось калі-небудзь Skręć w lewo. пасля прагляду гэтае відэа, то ў каментарах адзначце, буду ведаць, якую гучнасць выстаўляць, каб яна не перашкаджала мне, а таксама было чутно і вам. Добра, дождж цалкам гэта плохо. Гэта кепска, таму што мы не зможам лётаць. Мы павінныя зараз будзем ехаць марудна, асцярожна, каб нікуды не ўпісацца, не страціць наш цягач і не пашкодзіць наш груз. Але, дзякуй Богу, ўжо 314 кіламетраў засталося да Беластоку. Хуценька ўжо выканаем гэтую задачу. Гэты этап, так. Trzymaj się I prawej strony, магчыма a будзе następnie выканаць zjedź наступны. w prawo. Магчыма, у Калінінградзе з'явіцца задача, вельмі на гэта спадзяюся, што мы ўсё-такі Exclave Transit зможам як бы гэта скінуць са свайго месца, бо адна з 5 ўжо вісіць даволі даўно. А калі не, то ўжо скончым гэты канкрэт Jungle і з заўтрашняга дня пачнем Cattle Drive. Калі што. Так, трэба акуратна ехаць, карацей, будзем ехаць па правілах. Jedź prosto. Конечно. Знак 70 и камера. Классика. Нават 50 и камера. Хай вас халера бярэ, боже, хто вас папрыдумваў, каб гэта ў гульні так рабіць? Сімулятор, хіба што так. Логіка толькі ў гэтым. А было максімальна падобнае на жыццё рэальнае. Przygotuj się do skrętu w lewo. Спадзяюся, што на стрымы ўсё ж такі сядзіць маўклівы глядач, а гэта азначае, што Skręć w яму, lewo. магчыма, таксама будзе карысна даведацца інфармацыю, якую я ў пачатку стрыма казаў, аб тым, што зараз на бягучы момант я працую над монтажом першага пілотнага выпуску па такой гульні, як Ghost of Tsushima, так, прывіды Цушыма. Вось, ролик быў зняты ў суботу, то бок зараз я толькі апрацоўваю яго. Там трэба зрабіць невялічкае інтра, так, канцовачку таксама запісаць і дадаць. Вось, і што вымагае найбольшых высілкаў, гэта даданне субцітраў, бо гульня не падтрымлівае ніякай мовы, якая з'яўляецца распаўсюджанай на тэрыторыі Беларусі, то есть ці сярод беларусаў. Там толькі ангельская, напрыклад, з ангельскімі субцітрамі, якую я выкарыстоўваю. Ось, таму і пераклад раблю на беларускую, магчыма, гульцоў ці не гульцоў, а як гэта, карыстальнікаў, маіх падпісчыкаў гэта зацікавіць, і яны палічаць усё гэтыя высілкі карыснымі. Тое, каб можна было паглядзець непасрэдна гульню, да і пачытаць сюжэт на роднай мове. Выйдзе, калі што, пілотны выпуск, вельмі спадзяюся, што сёння. Гэта не 100%, таму што відэа будзе каля 1,5-2 гадзіны, першае пілотнае.
Вось. І я яшчэ падумаю, магчыма, зраблю менш. Jedź prosto. То бок там ёсць некаторыя часткі, якія дазваляюць гэта зрабіць. Вось, магчыма, пілот будзе трохі менш. Вось, бо на першым відэа выканана было адно з асноўных задач, сюжэтных задач, а таксама быў пройдзены ўступ. Але мне падаецца, трэба ўсё разам рабіць на 1,5-2 гадзіны, таму што гэта больш цікава, як зноўку з майго пункту гледжання. Вось. Таму, магчыма, трэба будзе пачакаць да заўтра, напрыклад, каб паглядзець гэты выпуск. Вот, пілотны. І выказаць сваё меркаванне аб гэтым у каментарах. Так, добра. Што? Хто гэта зрабіў? Дзе гэтая поскудзь, якая мяне штрафавала? І ў сраку. Дзе ты едзеш? Няўжо ён за мною едзе недзе? Гэта ж немагчыма, каб ён 2 разы быў на супрацьлеглым пасе, адзін за адным ехалі. Так, чакайце, вось мелодыя адна змянілася і ўжо занадта ціха. Што за страйн? Усё, зразумеў, што гэта было. Гэта была налада. Я не змяніў, калі манціраваў. Мантаваў учора ролик, я змяняў гучнасць агулам сістэмы. І нават не заўважыў, што яе не паставіў зноўку на той узровень, які быў да гэтага. Таму мне было то ціха, то гучна. І буй. 178 километров засталося, уже охотенько будем на месте. Так, у меня аккурат застаецца 1 гадзіна на гульню. Чыма одной задачу якую-небудзь стаю выканаем. Больш чым одну дакладна не. Ой, цішэнне, што я разагнаўся. Дождж жа Jedź ідзе. prosto. Здорово, фермер. Trzymaj się lewej strony. Да рэчы, ёсць гульня Farming Simulator. Яна мне таксама вельмі падабаецца. Я адгуляў яе даволі шмат часу ў 22-м годзе. Ну і 23-м таксама. У 24-м уже не гуляў, бо надоело. Trzymaj się lewej strony. Але вось калі выйдзе там, напрыклад, Farming Simulator 26, то пагуляю з вялікім задавальненнем. Паспрабуем, пакаштуем, што яна там сабе уяўляем, як яна выглядае. Працей кажучы, нешта будзем прыдумваць. Так, дожджик у нас слабее. Можна абагнаць тут гэтага хлопца. — 137 километров. Добре. Добре, ідем. Ну что, мы переезжаем уже с Литвы в Польшу. Ой, знакомый переезд. Слушайте, я столько разов по им ездил, когда мы пересекали межу, переезжали межу с Литвою, и когда нам треба было в Варшаву ездить. Мы по этой дороге проехали шмат разов.
Белосток про 115 километров. О, Польшча нас сустрэла без дажджу, гэта вельмі добра. Ляцелі, сонейка свеціць, пагналі, пагналі, пагналі. Нас чакаюць. Ля, вылетел я. А коли б я ехал там ближе до тебе, га? Careful with your pretty eyes and run with me. You're young. 'Cause you and I are a secret. Feel like drift against your skin. 'Cause honestly, Jedź prosto. it's all part right. This is so real. Just you and me with the escape girl tonight. Someone said something stupid. Swipe right now, I'm watching what you did. Backward down now, I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on. I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me, woman, is it on it? But I think I feel like drifting away. — 15 кілометрів. Яшчэ хвілінка і ўсё. І мы на месцы. Ну, вось бачыце, зноўку палова стаміны. Як я і казаў, калі выязджалі мы з гэтага бетоннага заводу, што калі было не палова, а цалкам шэрая, так, то мы б хіба што без адпачынку па дарозе сюды довезли бы Trzymaj się гэты lewej груз. strony, a Ну, następnie уже адпачывалі недзе skręć там w lewo. на базе нашай, напрыклад. Skręć w lewo. Ось так і адбылося, што пакуль мы плылі там на параходзе гэтым на пароме, то мы трохі адпачлі, вось, і ўжо стаміны б сюды хваціла б. Ну, а так адпачлі па дарозе. Дзякуй Богу, што гэтых зонаў адпачынку даволі шмат існуе на мапе, і без Trzymaj się засялякіх prawej там strony, праблемаў a następnie skręć можна w prawo. знайсці зону для сябе места, не зону, хутчэй месца для Skręć сябе, w каб prawo. адпачыць. It don't matter where we go. It don't matter where we stay tonight. 'Cause when I'm with you, Skręć Нам w сюди, prawo. уже на місці. everything will be alright. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Так, як заўсёды здаем з нулём, бо мы ўжо пракачаны 9 з 10. 9 з 10. Адразу мы гэта адмячаем. Эй, чакай, сюды. Так, дзе наша гэта?
Ось яна, сюди. І ви так само бачите гэты вынік, якога мы дасяглі. Добра. Так, дзе ты, вось ты? А што мы робім? Мы адразу шукаем у Калінінградзе, бо гэта найцяжэйшая наша задача, каб знайсці ўсе 5 заказаў з Калінінграду, іншых гарады. Ёсць! Выдатна. Што? Поглядзіце, где груз адбіраць. 22 гадзіны, а ну-ка. Znaleziono sygnał GPS. Porządek. А ну-ка, ляцім Znajdziemy в trasę. Калининград, пусенька. Так, вниз, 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 вниз. Так, Калининград. Путенька адбіраем все, что там трэба, бо далёка ехаць ад города непасрэдна. Я нават не думал, что на такой адлегласці можа быць заказ, нішто сабе. Так, куди нам тут? Тут прямо, так? Ось сюди. Skręć w lewo. Przygotuj się do 146 skrętu w lewo. кілометрів, уявляєте собі? Skręć w lewo. Дякую Богу, що там було 22 години. На тое, каб я мог адабраць гэты груз і адвезці ў Петербург. Ай-вай-вай. Trzymaj się lewej strony. Але a дакладна мы там następnie яшчэ не былі, skręć калі... w lewo. Я ў гэтым упэўнены чамусьці. Skręć w lewo. Бо мы неяк тут заўсёды от побач з горадам адбіралі ці везлі ж нешта сюды. А вось каб так далёка было пад мяжой з Эстоніяй, калі не памыляюся, адбіраць груз гэты, такога яшчэ не было. Ну давайте, хлопцы, ну не марудзім, не марудзім. Бо справа чакаем. А, одразу сюди. Что нам тягнуться за ими? Засранец. Ты погляди, я тебе зараз доганю. Я тебе так само гэта зраблю, поскудь ты такая. Сюды ходи, белая тварина мелкая. Устроил мне брейк-чекинг. Говняк малый. Jedź prosto. А, червоний, червоний. Добре. Добре, що хамова не хапіла. Так, чекайте, я тут знову не переключився. Ось. Добре, ось зараз переключуся, можна протягувати. Так, поехали. Мы едем. Далеко, вельми далеко. 120 километров еще. 120 километров. Нам до метовой кропки. Чтобы добрать наш груз и отвезти его в Петербург. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź prosto. «90 километров уже засталося. Без причепу, ведаеце, так худенько атрымліваецца ляцець, як на крылах. Trzymaj
się prawej strony. Что ты, скуль ты? Сподіваюся, там сестрички не буде. І не було. Jedź prosto. Проскочили, без вазелину. Чыгунка напереди, так? 1, 2, есть червоная, только не закрывайся, добра. Поспели с дну. С днуку только проскочили. Так, палева у нас мало уже. Или что, 53 километра? Не, ну, конечно, не больше, чем на 53 километра. Мабуть, надо тогда Петербурга попить. Але треба буде відпочивати недзе по дорозі, і там де поспім, там і заправимося. Skręć w lewo. — 32 кілометри засталося. Вельмі добра, вельмі хутка атрымліваецца даехаць. Przygotuj się do skrętu w lewo. Як скажеш, дівчина, вже готова. Ми ніяку фермерську продукцію повеземо, так? Skręć w lewo. Нейкая Сонейка, ці то алея подслонечниковая будете, что Skręć это? w lewo. Не, это рампа нейкая больше подобная на жывёлагадоўчую ферму. Что это? Молоко. Сухое молоко. Do dzieła. Так. Все. А як правильно, все ж таки сухое молоко ці висушене молоко? Хіба што будзе правильно ўсё ж таки казаць сухое молоко, тому што не заўсёды, асабліва кітайцы, робяць гэта з малака. Ну так, шчыра кажучы. Таму ўсё ж таки сухое. Droga. Бо яно можа рабіцца з замяняльнікаў, таго ж казіну, ці яшчэ нешта падобнае. Там соевый белок добавляць, ці што нешта такое. Які брудота тут злева. Брудота, прабачце, брудота, не брыдота. Skręć w Бо prawo. брыдота гэта пра іншае, гэта пра Лукашанку. — 990 километров. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Там злева нема нікога, нема. Справа так само. Ну, поехали тогда. До ногу, блядь.
Як заўсёды, педаль у падлогу, паехалі як малахушэй. 970 километров это даволі шмат. Это нам на 2 разы на 100%. Тым больш, што у нас стаміна амаль што больш за палову, так? Там хіба што адсоткаў 30 засталося у нас стаміны. Таму гэта на 3 гадзіны шляху. Ну, толькі з Калінінграду і паспеем выехаць у Эстонію. А там уже напрыканцы Эстонії павінны будзем недзе спаць. То мы до Вільнюса едем, вы што? Сур'ёзна? Так, прикалываетеся. Skręć w lewo. Якая студня, што я вяржу? Дурань, гэта ж Літва. Гэта ж мяжа з Літвою. Боже, ну якія дурныя. Так, документики. Калі ласачка. Поехали. А что это за зеленое такое? Что за ануча зеленая? Каля другой трехполосной анючей. А. Там 3 полоски, а там 2 скрыжеваные. Зелено-желтая. Przygotuj się do skrętu w lewo. Да не хочу я. Можно вправо, я поеду вправо. А тут яшчэ і не атрымліваецца з гэта разведаць, каб яно ж пажаўцела. Бачыце, злева дарога яна засталася шэрая. Курва мать, што сабе дазваляеце, як гэта? Мне прыйдзецца потым яшчэ і гэтымі ездзіць. Ой, ну людзічкі добра, ну як? Ну на што такія пакуты? Вось тут бачыш зразу ўсё, хопа! А тут трэба будзе вяртацца яшчэ да гэтай дарогі. Ой, бой. Ой. Я не хочу такого. Гэта дурная праца катацца па дарогах, каб яны пажаўцелі. Бок ты ж нічога не вязеш. Хаці. Гульня ёсць гульня. Свае абмежаванні ўсё ж такі ёсць, нягледзячы на тое, што гэта сімулятор. Так, мы ў Літве, так? Добра разумею. Кібартай. О, я такіх гарадоў нават не ведаю, першы раз чую. Кібартай. І гэта дакладна літоўскі горад, не татарскі. Jedź Кібартай. prosto. Больш падобны на татарскі горад усё ж такі. Так, 940 километров, ну даволі шмат. Спаць мы будзем праз кіламетраў 200, магчыма 300, як пойдзе, конечно. Разворот. На развязцы трэба будзе на разворотасці. Каб паехаць улева. Jedź prosto. Дядька, ты куды? Направо ці прямо? Trzymaj Dawaj się na lewej prawo. strony. Nie. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się lewej strony. Так, чекайте, треба повершити рака, а то затекла.
Jeszcze треба wytrzymać, a to już nie сядется мне. Jedź prosto. Ну не, ну едет там где-то сзаду. Паскуда такая, ну погляди на его, а. Ну 100% зараз буде мені контролить всю дорогу. Trzymaj się lewej strony. Ой-ой-ой, не дай бог, то будет неде 50-60 и нечто подобное. То я гэтая паскуда адразу выпіша мандат чарговы. Ну, ж кажу. Ой, говно. Trzymaj się Каб prawej тебе strony. черти драли, каб ты задушился. Холера тебе бери. Ну что, отшипился от меня не? Там нейкі чорны поехал, а гэтага не бачно. Ну, спадзяюся, што адчапіўся. Давайте, гаш, давайте гни. Ты ж моцны. Trzymaj się lewej strony. Так, по 770 километров. Засталося у нас каля 15% стаміны. Ну, 20 максимум, не. 20 гэта з вялікім таким накидом. Полетели. Полетели. Сзаду у нас ментов нема. Так, покольки мы тут уже 10-15% у нас стамины засталось. А что у нас по мапе? Где тут зона отпочинку у нас на шляху? Нема. Вось тут магчыма побачим. А и тут есть, где мы отпочивали, аккурат, коли ехали у Белосток. Ну, там есть. Добре. Чекаем червоного стану и уже потом шукаем зону для відпочинку. Камера. Хай буде камера. Так, нечто мне не подобается, хіба что на дворе псуется. Збирається на дождь, як мне подається. Так, там знову буде поворот налево развязку. Чи поспею я обогнать где-то двух? Trzymaj się lewej strony. Поспел, только вот за этим придется тягнуться. Ёлупнем. Ага, направо. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Not a saint, you're mad. Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give up. You're stepping on І вирулили нарешті. you're mad. Але там знову Trzymaj направо się prawej треба. strony, a Ага. następnie zjedź w prawo. Право и вправо. Что тут такое? Like that, Zjedź w Что prawo. за перешкода? I'm gonna spend the night. I'm
Ой-ой-ой-ой, а я не хочу іншим шляхом ехать. Можно я сюда? Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed with me. Это пауз гэтага. Ага. Ой, уціснуся. І тут я так само уціснуся. Read my lips, you don't know Ха! you're drowning without me. Хер вам на лиси. Feel my eyes, sympathy high. Проехал. Well, come as a bitch, get ready for this. Jedź prosto. I trust my best advice. Will hate me wearing the pants if you look so damn obsessed with making me a perfect lie. Make up a side. Что за местечко тут такое маленькое некое? Get shit if you don't like this. It's still in your man's world. I'm not gonna spend the night. I'm talking. You got bad things on your mind. Keep walking. Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed with me. Каунас. Это ковно було. You know that I ain't coming back. І що собі? Read my lips, you do not like that. Ми ковно проїхали. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Я перепужав трошки. Треба буде шорт змінити. Після стриму. Trzymaj się prawej strony. Обов'язково, дівчина, все буде. І право, і лево, і як скажеш. Головне, каб доїхали. По одним кавалку доїхали. А, гэта не на дождь збіраецца, гэта просто вечар. Так, по гадзінах бачу. Уже 22 гадзіна ідзе вечара. Jedź prosto. Дык едуш. Я жо я ускладняю нешта. Спіть, мент. Хай спіть. Я не супраць, хай яны спяць усе тут, в этой гульні. Trzymaj się prawej strony. Так, сюди, сюди, сюди. Trzymaj się lewej strony. О, пазяхаць пачалі. Пазяхаем, гэта значыцца, што мы ўжо блізка да чырвонага стану. Так, бач ложак. Ложак ёсць. А паліўная станцыя там ёсць ці не? Бо калі ёсць, то мы туды і паедзем. Ёсць, вось ён. Усіна паліўная станцыя наша. Ну, значыцца, мы туды і паедзем. Не спяшаемся, акуратна. А, глядзіце, гэта той самы адпачынак, дзе мы былі. Гатэль гэты вось. Мы тут і былі, калі ехалі ў Беласток. Добра. Ну, зараз мы не ў гатэлі будзем. Зараз мы будзем у нашай машыне спаць. Мы просто заправімся. Ale tam Сюди, mieliśmy, сюди, дай- nieważne, nie znajdę nyj. nową trasę. Дзеўчына, не ный. Так, вось мы зараз тут заправімся, і вось там справа, калі не памыляюся, зона Skrętu w адпачынку. prawo. Добра. 1,59 за літр. Нармалёва. Амаль што як у Польшчы. Так, ну что тут у нас? Добра, поехали.
Цішэй. А як тут паркавацца? Прабач. А ці у нас тут ёсць недзе... Тут няма. Ось тут. Давайте мы даедзем туды, до наступнага. Бо тут вельмі нязручна будзе паркавацца, я тут задолбуся. Управа, влево, вверх, униз. Гэтага руля круціць, і маю на увазе стырну, конечно ж. Каб припаркавацца нармалёва, ды заснуць. Мы толькі-толькі сталі чырвонымі, таму не шкодзіць, мы даедзем, паспеем. Калі хто не ведае, то у нас, калі ёсць чырвоны стан, і вось толькі-толькі з'явіўся, ён дазваляе праехаць яшчэ каля 1 гадзіны без наследстваў нейкіх, паследстваў. То бок табе ні мандату не выпішуць, нічога. Гадзіну гульнявога часу, нереальнага, конечно ж. Ну едь ужо, ну што гэта такое? Вось. І ўжо праз 1,5 гадзіны, калі не памыляюсь, ці можа трохі меней, у цябе пачынаюць заплюшвацца вочы, цябе выпісваюць, конечно ж, мандат. Ну і ён там зусім малы, там на 100 евро, ні аб чым. Вось. І вочы заплюшваюцца. Гэта асноўная праблема, таму што яшчэ гадзіну ты будзеш ехаць, і цябе перыядычна будзе сцемняцца ўсё вакол. Вось, то справа, то злева, то і гэтак далей. Ну, тыпу, ты засынаеш. Вось, а ўжо праз яшчэ 1 гадзіну, то бок гадзіну нармалёва, 2 гадзіну з невялічкімі праблемамі, 3 гадзіна гэта ўжо трандзец. Гэта прыйдзецца ўжо недзе паркавацца, каб засынаць, бо ты будзеш адключацца. Як гэта выглядае ў гульні? Ну, тупа чорны экран, ты знікаеш, элементы кіравання машыны, яны просто не дзеюць ніяк, і ты пачынаешься ўжо праз некаторы час, і як зразумела, ці то на ўзбочыне дарогі, ці то недзе там. У мяне пара раз было у плоце, у будыніні. Бо я так дацягну да таго, што засынаў у горадзе і уперуся, напрыклад, на тротуар у нейкую будыніну. Ну, такое было, карацей кажучы. То бок, вось максімальна у вас ёсць 2 гадзіны. Вы атрымаеце мандат за гэтыя 2 гадзіны, але даедзеце куды вам трэба. Вось, таму тут колькі у нас? Ну, зусім мала было кіламетраў, магчыма, там каля 30-40, ну, максімум 50. Гэта і зона адпачынку, якая будзе наступная. Больш зручная. Вось таму гэта максімальна гульнявая гадзіна, і мы спакойна ўсё ж такі даедзем. Вы, напрыклад, ужо заўважыць павінны былі, што я заплюшчваў вочы, то бок станавіўся экран больш такі цёмны. Тут кольцо у нас, так? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Давай. Хутчэй. Zjedź z ronda. Ты не спяшаешься, але я спяшаюсь трошки, но... А тут так, на гэтай паліўнай станцыі 2 зоны адпачынку, у пачатку і ў канцы. Ну, мы, конечно, станем у пачатку, бо так зручней паркавацца ў ёй. Адразу сюды. Захамуем. О, бачыце. Все, мы на месцы, адпачываем да раніцы. Вельмі добра атрымалася. Колькі у нас засталося кіламетраў да мэтавай кропкі? Давай. 642 километра, 10 гадзінаў. Нешта за много, насамрэч, для 640 километров, ну паглядзім. Тут яшчэ будзе, канешне, адна мяжа. У нас по дарозе маю на увазе кардон, гэты самы, з мытнікамі і так далей. Але ўсё роўна гэта павінна быць менш за 10 гадзінаў. Каля 8-9 максімум. Jedź prosto. Так, гэта мы пераязджаем адкуль куды? Гэта была Літва ці Латвія ўжо?
Калі гэта адзін будзе астравок такі, выспа нейкая, гэта будзе тады з Літвы ў Латвію. У нас уперадзе яшчэ і Латвія, і Эстонія. Не, там два. Павінна быць латышска-эстонская мяжа. Зараз паглядзім, чакайце. Гэта што, Літва? Не, гэта што Літва, Латвія. Тут Літва, а там Латвія. Ясна, зразумела. Яшчэ ехаць праз Латвію. Латвію. Jedź prosto. Ось я парушальнік году, слухайце. Jedź prosto. The feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Men Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. let you turn violet and Zjedź z ronda. summer high. Met you in August, New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you. As long as it's with you. Калі што, гэта будзе на сёння апошні наш заказ. На гэтым стрыміць на сёння мы скончым. Я займуся сваімі справамі, перакладам роліку, субтитрамі да яго. І гэты ролик з'явіцца сёння на канале, я спадзяюся, магчыма заўтра. Працей паглядзім на вынік, які атрымаецца, што Na будзе, rondzie zjedź drugim zjazdem. як хутка. Вось. І што? Ну, а заўтра працягнем. Не апусці мяне, добра. Zjedź z ronda. Вось, то бок заўтра мы працягнем, як заўсёды. Няблага атрымліваецца апошнім часам. Вот я на прошлы тыдні зацярпеў трошки. І добра, што пагуляў, нават калі сесіі былі роўно у танкі, таму нармалёва Na атрымліваецца rondzie пагуляць. zjedź drugim zjazdem. Статыстыка перамог яна добрая. Канешне, баі на стокавай тэхніцы яны такія сабе атрымліваюцца ўсё ж такі. Але Zjedź z ronda. ва ўсялякім разе пакуль гуляць прыемна, не надоела, не надакучыла. Вось, і можна спакойна сабе гадзіну-паўтары выдзяляць штодзень, каб пагуляць, магчыма, і вас таксама. А на ўвазе гледачоў гэта забаўляе і глядзець цікава. Вось, але асноўна ўсё ж такі вот так сімулятор. Магчыма, хутка ўжо ўсё гэта зменіцца, таму што выйдзе Microsoft Flight Simulator. Гэту гульню я доўга чакаў, яна таксама паўплывае на нашы стрымы, відэа, ну і гэтак далей. Будзем бачыць. Пакуль я загадваю толькі да канца бягучага месяцу, як яно будзе ў ХЗ. Як яно будзе, як складзецца, але вельмі спадзяюся ўсё ж такі на рост аўдыторыі.
на зацікавленасць у развіцці беларускай мовы, беларускай інфармацыйнай прасторы. Вось таму будзем працягваць, бо мне гэта цікава, я гэтым займацца люблю. А калі з'явяцца і гледачы, нават 2 чалавекі, якія будуць заходзіць да мяне ў госці на стрымы, гэта будзе проста супер-пупер. Запытацца, як справа, чым займаюцца, чым жывуць, што думаюць, што чытаць, што слухаюць і гэтак далей. Не паспею яго абагнаць. А вось тут паспею, спадзяюся, што нікога не будзе. І нікога няма. Добра. Падабаецца мне гуляць на геймпадзе. Вельмі добры геймпад атрымаўся. Калі што яго... Ідзі ў сраку. Геймпад. І прапусціў камеру. Карацей, геймпад у мяне ад Xbox One, таму што гуляю я з-пад вінды і палічыў, што лепш купіць для Xbox, чым для PlayStation. PlayStation ўсё ж такі, магчыма, можа мець нейкія абмежаванні ў дачыненні да PC. Яна арыентавана ўсё ж такі на сваю кансоль. Што гэта такое? Добра. Ой, не, менты. Ну не. Ну, все так добра было. На что вы тут едете? Едьте себе где там-нибудь. Хорошую вёску. Давай. Бачишь вёску упереди? Давай туда. На что ты тут едешь? Trzymaj się lewej strony. О, добра, ён управа едзе. Гэта вельмі добра. Едь. Але і нам было патрэбна права з'ездзіць, бо тут трэба адкрыць гэтыя колы. Ой. На мапу гляжу і не бачу, што еду у плот, які тут маецца на узбочыне паабапал дарогі. Ай, карацей кажучы, пазней ўсё ж таки мы будзем адкрываць гэтую мапу і все роўна тут будзем катацца. Гэтае кола цалкам не адкрыта, таму прыйдзецца па ім 500 мільёнаў раз катацца яшчэ ў поўні наўгад. О, Jedź prosto. траекторыя як у Формуле 1, бачылі? Як Алонсо ў лепшыя гады. Нормалёвы такой пазітыўны драм-н-бейс. Падабаецца. Больш бы такога. Што за затыкі такія з'явіліся? Ці гэта з-за таго, што інтэрнэта праблемы нейкія ёсць? Маю на увазе свой інтэрнэт, канешне. Так, у мяне яшчэ засталося 15-20 хвілінаў, каб скончыць гэтую задачу. Ці атрымаецца ў мяне 382 кіламетра і вось 6 гадзінаў гульнявога часу. Так, мы пераязджаем у Эстонію, добра. І атрымаецца 378. Слухайце, ну за 20 хвілінаў магчыма не. Чай за ўсё 30 хвілінаў спатрэбіцца, прабачце. Гэтыя дыкцыйныя нейкія там праблемы у маім роце, яны яшчэ не даюць мне падыхаць. Слухайце, блядь.
Сиди куди-небудь. Говняк размалёваны. Jedź prosto. Ой, няўжо. Ён паслухаў мяне, слухайце. Прикольно вышло. Так, карацей. Карацей, трэба сёння яшчэ да таго, што мне перакласці трэба і змантаваць гэты ролик на доступ з шыма, трэба паскашваць уткамоўкі і трэніраваць свой моўны апарат, так бы мовіць. Бо гэта ў ніякія брамы не лезе ўжо. Трэба з гэтым нешта рабіць. Што гэта? Мы уже до России доехали. Przygotuj się do skrętu w lewo. Нормалёво так. Трошки. Давай, проверяй мои документы. Проверяй мои документы. Давай. Подымай шлагбаум. Ну. О. Так, Эстонию прошли, далее Россия. Я сподіваюся, меня не погонять ни на доследование, ни на рентген. А то, ведаете, апошні раз, як було, там проехался хіба что. Skręć w lewo. Я ехал назад, толькі кудысьці там з Петербургу. Бо з Петербургу так само можна везці гэтыя бетонныя рэчы. Не, хлопча, стой. Ну, у рамах вось гэтага конкрет джангл. Ну, задача гэтай. Ты карацей мяне на адваронным накірунку у Эстонію, вось як тут. Так, дакладна, вось тут, на гэтым... як гэта... памежным пераходзе. Вось на гэтым пераходзе мяне і на рентген, і на даследаванні, карацей. Як казаў капітан Герман, YouTube-канал такі ёсць, калі ён ездзіў у Расію, адзіныя куды не заглянулі, дык гэта ў сраку. Так нават і тэлефон бралі, і ўсё астатняе глядзелі, карацей. Такое было гаўно. О, дзякуй Богу, пропусцілі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Przeliczam trasę. Szukanie nowej trasy. Не ны, баба. Едем да едем. Skręć w lewo. Я дорогу ведаю. Пскопская область. Псковичи. Псковичи живут тут. Так, у нас полова стамины. Не, полова стамины нам докладно хватит. За стамину я не переживаю. Я переживаю только за час. Реальный час, бо у меня 10 хвилин по сутности. Ёсть не хотелось обстрачивать 20, але глядячи на той километраж, який мне ж треба проехать, хіба что 20 хвилинок ее не займе. Може навіть і більше, поглядим. Не хотілося б, каб було більше, може. Удасться все ж таки тут. Ай, скоро вже буде напереді. Это ж, ну, это ж зараз праз город ехать. Ой. Тут же нема об'їзних, ніяких таких дорогаў. Тут все праз город. Skręć w prawo. We'll be driving down state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new road, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise, or will Jedź prosto. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's На рахунку у нас 2,3 мільйони, гэтага хопіць на даволі шмат гаражоў, на 3.
Калі давязем уже, мабыць, будзе 4. Таму, для чаго гэта я кажу? Гэта толькі для таго, што... у нас будзе гэты Cattle Drive. Вось, то там спатрэбіцца грошы на тое, каб... Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Cattle Drive, потым Like a Farmer, Industrial Standard. Zjedź z ronda. То бок, калі будзем выконваць тыя задачы, то там спатрэбіцца грошы, каб для гаражы па ўсяму свету, каб атрымліваць Skręć w lewo. заказы і весці іх без перашкодаў. Стой на месцы. Jedź prosto. Слухайце, дарэчы, чаму у гульне ёсць Вялікая Брытанія, такі нармалёвая па тэрыторыі, па Przygotuj się. разгалінаванасці дарогаў выспа, так, але з ёю ніводнага і задачы Skręć w prawo. не звязана. І яна, гэтая мапа, маецца тое Ой! Блядь, як гэта было страшна. То бок з ёй не звязана ніякіх дасягненняў і так далей. Чаму? Це ж Брытанія, няўжо у гэтай гульні ў Евротрак сімулятары няма гульцоў з Вялікай Брытаніі? Ніякай аўдыторыі няма. І гэта я маю на ўвазе. Я ж там і сумняюся. Я калі быў распрацоўшчыкам ці быў у складзе гэтай каманды, я Trzymaj się prawej strony. на кожную a краіну następnie прыдумаў некі idź бы dalej нацыянальнае дасягненне. Гэта вельмі цікава было, мне падаецца. Бо калі гульня арыентавана на еўрапейскую аўдыторыю, ну то я ўпэўнены на 100%, што не толькі палякі, але все астатнія нацыі, якія маюцца на еўрапейскім кантыненце, яны маюць даволі моцныя нацыянальныя ўплывы, так, і яны ганарацца сваімі краінамі, сваім сцягам і так далей. То бок, ну, зацікаўленасць можна было б гэтым набіць, таксама і брытанцы. Jedź prosto. Хаця ў дачыненні да брытанцаў, ведаеце, тут як некаторыя казалі, што апошнім разам былі ў Брытаніі, то там у Лондоне брытанца сустрэць, гэта нейкае дзіва дзіўнае. Там ужо ўсё ў іншаземцах. Індусы, афганцы, іранцы, сірыйцы, там да халеры кажуць. Ну, я не быў там, калі Jedź што. prosto. У Лондоне ні разу. Моя жонка была, а вось я не быў. Ну, а калі што, да, маю сяброў, якія вельмі часта бываюць у Лондоне, то та ідзі ў сраку, выскачыў ён з павароту. І такой: ляціць ён, вось табе штраф на 4200 евро. Дзе вы такія штрафы бачылі ў Расіі? Там нават за забіццё чалавека на дарозе меней плаціць. Тут за хуткасны рэжым, па запарушэнні хуткасны рэжым ужо выпісаны. Вось, дык у Лондоне кажуць апошнім часам, што і людзей там англікаў няма ніякіх. Адны іншаземцы. Так, ну ты едь як-небудзь уже, а мы поедем сюды. Так. І ляцім, у нас 270 километров засталося, реального часу пролетело 5 хвилин, до холеры, это много. А ну худшее едем. 100 километров мы ехали, коли не помиляюсь, за 6 хвилин. Ну зараз поглядим, было 270, а на гэтым 25 хвилин были на реальном годиннику. Колькі будет зараз, коли пролетим сотку, то треба знімать на 170 километров, добра? Одно и только что мы гэтые, колькі там было, 100 километров, ці не? Мы ехали праз Пскоў. Гэта наш моцно так замарудзіла, бо мы ехали праз город.
Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Jeszcze troszeczkę. 230. «230 уже, 220, или что?» Нормалёво так тают километры. Trzymaj się lewej strony. 200 километров уже, добро. Луга. Мы проезжаем каля Луги. Так, сустречных машин у нас нема. Там можно смело вылетать на сустречный пас. Так, добре. Тут поворотники такі. Де повинно все бути нормальово, так і есть. Добре. Добре, що і мандата навіть не отримали за те, що їхали по Jedź prosto. сустречному пасу. Як добре. Так, тут заповольвуємося, хамуємо трошки навіть. Бо поворот небезпечний був. Так, кольки у нас 160, а пройшло 3 хвилинки. Ну добре, 160 нормальово ще. 3 хвилинки на 100 кілометрів, це добре. Це означає, що ще залишилося у нас 150 кілометрів, а це означає, що коля 5 хвилинів. 5 хвилинів, ну нормальово, ще вписуємося в графік свій. Trzymaj się prawej strony. Нам не вельми згубити власного часу. І нормальово завершити усі особисті справи. Проч стримінгу, звісно ж. Так, так, так. Jedź prosto. Мяу, на червоне. То я роблю. Люди, не робите так ніколи. Так, робіть у реальному житті так докладно нельга, але у гульні так гэта так само. Магчыма былі сутыкненням. Калі б справа ці злева нехта выскачыў бы, ох, тут пачалося бы ўжо. Мяне б так круціла по гэтай дарозе. Я нават калісьці памятаю, што прапусціў паварот і скочыў на плот, які раздзяляе вось гэтую мяжу паміж накірункамі. Гэта было ў Германіі ці дзе, ўжо не памятаю. А можа, каля Амстердаму ў Нідерландах. Дык гацей я і на хамульцы націснуў, і у бок націснуў, але ўсё ж таки трапіў на гэты плот, мяне падбросіла, перакуліла. Вай, што тады пачалося? Я згубіў 78%. Trzymaj się prawej strony. 78% гэтага хпшак. Ну тут я не ведаю, як тут хпшки гэта мераюцца. То бок пашкоджанне было атрымана на 78%. За вас, як бы это не восстановление, як, чакайце, аднаўленне, за аднаўленне гэтага траку, таго, бо гэта не быў Мерседес, на якім я зараз катаюся, а таго траку за аднаўленне я заплаціў у той час $63 000. Карацей, амаль што новый купляў. €63 000, пробачьте, не долларов, тут же у меня валюта стоит евро.
Што за мост? Нейкі бірюзовы з белым. Калі што, гэта Піцер, так? Добра разумею. Гэта Нева. Так, у такім разе атрымліваецца, што гэта рака Нева. Сонечны дзень, паглядзіце. А ўсе жаляцца на тое, што ў Піцера няма сонечных днёў. Што ёсць. Лухта ўсё гэта. Ёсць тут сонечныя дні. Так, мы дзень, ага, мы недзе тут будзем налево, праз кольцо нейка, не кольцо, прабачце, а на разворот нейкі ісці. І гэта... Баба, што ты маўчыш? Кажы нешта. Што рабіць? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Дякую. Дякую за подказку. Без цябе ніяк, ведаеш? Zjedź w prawo. Ну што, 18 кілометраў засталося, мы ўжо на месцы, лічы. Trzymaj się lewej strony. Добра, добра, добра. Нам сюды. Влево. Ось там ужо бачу скірунак. Trzymaj się lewej strony. Налево. Ну так, ось уже сцяжок там маячыць. Гэта што там будзе? Якая дзіўная развязка, ці што гэта? Trzymaj się lewej strony. Левага боку, добра. А, ну так, гэта кольцо. Кольцо, кольцо, кольцо. О, глядзі, там шэры пункт нейкі ёсць. Мы тут уже былі на гэтым заводзе, так што прапаную паехаць прама, Na rondzie zjedź trzeci каб адкрыць zjazd. гэты шэры закуточак. Trzymaj się prawej strony. Ага, зараз, чакай. Там сюды. О, W бачыце. porządku. Znajdziemy inną trasę. Паскуда, глядзіце, там гэты шэрыя кавалкі, бля. Бачыце, якое Trzymaj się lewej паскудства? strony, a następnie skręć w lewo. Там такія дробязі засталіся шэрамі, што мне ўсё роўна прыйдзецца неяк тут іх адкрываць. Паскудства, ну хто цябе выдумаў, гульня, навошта так рабіць? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć Таму, w lewo. напрыклад, у Чэхіі праязджаеш праз развязку дарожную, яна ўся адкрываецца адразу. А ў Расіі ці там, я памятаю, Германіі, Нямецчыне, там зрабілі такую ж лухту, калі табе трэба недзе там заехаць у кожны закуточак, амаль што кола не праехацца. Па ім, толькі тады ён будзе адкрыты. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Паскудства ж. І мы прыехалі. Е-бой. Некая БЛТ. Болтами торгуюцца, што Kolejna гандлююць. trasa za nami. Oby więcej takich. Опачки, опачки, сюди і сюди, і готово. І ми з 2 з 5 вже виконали. А одразу ж гэта робім адзнаку. Так, дзе яно наше? Агульны падлік, не, гэта не тое, чакай. А дзе? Унізе. А, вось яна, так. Ой, нарэшце, другая з 5. Ну, такім чынам, што гэта азначае? Гэта азначае тое, што мы наблізіліся ўсё ж такі, як я абяцаў на гэтым стрымы да выканання Concrete Jungle. Мы ўжо 9 з 10 маем. А таксама мы прыблізіліся да выканання ўсё ж такі нашага дасягнення, якое называецца X-Clave Transit. Такім чынам, што мы робім зараз? Акурат вось у гэты самы момант. Ой, прабачце, так, перасесть трэба было. Давайте мы паглядзім на Калінінград. Першае.
Так, бо гэта цяжэй за ўсё знайсці будзем. І тут зноўку Петербург, аўтамабілі. Колькі ў нас? 4 гадзіны толькі ёсць. У нас ёсць толькі 4 гадзіны. Тут агулам усяго 3 гадзіны. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Was it the fire burning in me? Катавіцы, Валміра, Ліепая. Choirs of harmony. Нічога няма. Што мы будзем рабіць? Слухайце, ведаеце, ўсё ж таки я хацеў бы зараз паехаць паспаць, ўжо, прабачце, на заўтра, ну рэальна заўтра, паехаць туды, дзе будуць задачы, бо, па-першае, канкрэт трэба выконваць. Тютелька. І канкрэт трэба выканаць, бо засталася толькі адная. Один крок гэта зрабіць. А таксама зараз ужо ёсць 2 задачы, якія праз 3 і 4 гадзіны адпаведна яны знікнуць у Калінінградзе. Не хацелася б іх губляць, але на жаль, на зараз я павінен скочваць, бо ўжо даволі шмат часу прайшло, я згубіў понад 7 хвілін ужо, амаль што 10, таму мы зараз даходзім сюды, спім. І заўтра мы ўжо вырашаем, што будзем рабіць далей. Калі з'явіцца нешта у Калінінградзе, то добра. А калі нет, то халеразым. Зробім канкрэт X-Clave і ўсё будзе добра. Так, прабачце, яшчэ захаваем гульню, канешне ж. Спроба нумар 1. Калі што гэта ўсё ж такі прадоўжуем захоўваць мою першую спробу гуляць у гэтую гульню. Карацей, дзякую вам вялікі за прагляд. Калі вы даглядзелі да гэтага моманту, я спадзяюся, што вы ўжо паставілі падабайку, а можа нават і 3, хто вас ведае. Пастаўце каментар, калі вам ёсць што дадаць, ці было вам цікава, ці не. А можа нешта у вас ёсць ідэя, якую можна зрабіць будзе на стрымы, я з задавальненнем прачытаю, і калі яна мяне таксама зацікавіць, то мы яе абавязкова рэалізуем. Зноўку дзякую вам вялікі, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Жадаю, каб ваш панядзелак пачаўся вельмі добра, а таксама і скончыўся добра. І вы ўвечары, седзячы дома з кубкам харбаты ці кавы, нармалёва так адпачлі пад гэты стрым ці які-небудзь іншы і сказалі, што у вас все добра, і ва ўсіх беларусах, і ва ўсіх украінцах хутка таксама будзе добра. Дзякую яшчэ раз. Пакуль.